Стрельба на беларуска-польскай мяжы. Лукашенко адкрыў 3 новыя станцыі і згадаў 30гадовую крыўду. Дня 3 я запретил брать их на работу. Нават халат адмысловы для Лукашэнкі пашылі. Ногами начал топать. У Магілёве адкрылі пешаходны пераход. Віншаванне ад раённых чыноўнікаў. Торжественно отмечен 80-летие Победы в Великой Отечественной войне. Вітаем, сябры, у наш чарговы першы ў новым годзе выпуск навін. Пра гэтыя іншыя падзеі ўжо зараз. 1 студзеня ў другой палове дня ў вёсцы Мельнік Падляшскае ваяводства, што побач з беларускай мяжой, адбыўся інцыдэнт са стральбой. Польскі салдат 18-й механізаванай дывізіі, які ўдзельнічаў у аперацыі «Бяспечнае Падляшша» па дапамозе памежнай службе ў ахове мяжы, самавольна пакінуў лагер са службовай зброяй. Салдат зрабіў стрэл у бок грамадзянскага транспартнага сродку, а затым схаваўся ў лесе. Дзякуючы пошукам яго затрымала аператыўная група ў той жа вёсцы. Паводле паведамлення аператыўнага камандавання ўзброеных сіл Польшчы, у выніку інцыдэнту мясцовыя жыхары не пацярпелі. Папярэднія дадзеныя сведчаць, што салдат знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Цяпер абставіны здарэння расследуе ваенная жандармерыя. Напярэдадні Новага года ў Мінску адкрылі 3 новыя станцыі метро. Вядома ж, галоўным адкрывальнікам быў Александр Лукашенко. По традиции, на початку он обменялся букетами с молодыми девчатами. И позвольте вручить вам этот букет. Спасибо большое. Лукашенко похвалил будаўнікоў метро, але адзначыў, што будаваць трэба ў 2 разы хутчэй. Москва делает быстрее. А наши, как кроты, ковыряются под землей, вроде бы хорошо. Вот президент приехал, открыли, надо быстрее, в 2 раза. Зачем я тебе эту лесу покупал? А вось палацы под землей будаваць не трэба. Дорага. Не надо под землю загонять дворцы. Палацы трэба яму самому будаваць, а людзям можна і папрасцей. Лукашенко ўручылі бестэрміновы праязны на метро, якім ён паабяцаў некалі скарыстацца. Ты хочешь что мне подарить? Вручить Билет такой? безлимитный проездной документ для проезда в Минском метро. Спасибо. У нас уже с сегодняшнего дня будет 36 станций метрополитена. Спасибо. Ну, я скажу, на пенсию пойду, уже в метро буду ездить с этой карточкой, да? Да. Хорошо. Але на пенсію Лукашенко яшчэ не спяшаецца. Па ўсяму, відаць, будзе кіраваць пажыццёва. А напрыканцы Лукашенко абмяняўся ключамі з кіраўніком метрапалітэну. Напрыканцы сустрэчы ён прыгадаў метрапалітэнаўцам пра іх забастоўку ў жніўні 1995 года, якую Лукашенко тады жорстка падавіў. Они не хотят работать. Не хотят, не надо. Дня 3 я запретил брать их на работу. У меня были основания. Вы ушли, уходите, как сегодня беглые. Уехали за границу, посудомойками им предложили работать, врачам, учителям. А мы не хотим посудомойками. Ну, то идите на улицу. Амаль 30 гадоў прайшло, а Лукашенко не забыўся на эту крыўду. У апошні дзень года Лукашенко наведаў Мінскую абласную дзіцячую клінічную бальніцу, якая была мадэрнізавана за апошнія гады. Ён азнаёміўся з аддзяленнямі рэанімацыі, кардыялогіі і педыятрыі, паразмаўляў з маленькімі пацыентамі і іх бацькамі, а таксама падарыў дзецям навагоднія падарункі. Цікава, што нават халат для яго адмысловы пашылі з этой нагоды. Ну не мог же он быць у такім, як ва ўсіх. Пацыенты падарылі яму жывую ёлачку з цёплымі пажаданнямі, якая, паводле слоў Лукашэнкі, будзе ўсталявана ў палацы незалежнасці. Ён таксама пажадаў дзецям хуткага выздараўлення і святкавання наступных святаў дома. Але не ўсім дзецям так шанцуе. У Беларусі дзяцей будуць прызнаваць у сацыяльна небяспечным становішчы, калі іх бацькоў прыцягнулі па палітычных артыкулах. Это вынікае з нядаўняй пастановы Савета Міністраў. Сем'і будуць лічыцца ў сацыяльна небяспечным становішчы, калі бацькоў прыцягвалі па шэрагу адміністрацыйных артыкулаў. У пераліку цяпер з'явілася і распаўсюджанне экстрэмісцкіх матэрыялаў. Дабраліся ўжо і да дзяцей. Зусім нядаўна кандыдат на выбарах Лукашэнкі ад камуністаў Сяргей Саранкоў заклікаў забраць у Беларусі ўсю ўласнасць у так званых экстрэмістаў і перадаць яе шматдзетным сем'ям. Што ж яшчэ можна чакаць ад камуніста? Взять все, да и поделить. 100 гадоў прайшло, нічого не змянілася. Нараджаюцца новыя шарыкавы.
якія нават краінай кіраваць хочуць. Такім чынам у Беларусі прабітае яшчэ адно дно. Колькі іх яшчэ будзе, цяжка сказаць. Таму жыхар Крычева дарэмна абураецца. Республика Беларусь, город Кричев. Вот смотрите, хочу выбросить мусор в мусорку. Выбрасываю. И смотрим нашу мусорку. Опа! Бездонное дно. Хочу присесть на лавочку. Смотрите, лавочка в каком состоянии. И это в каждом подъезде. Вы считаете это нормальным? Відаць, для Крычева это нармальна. Больш смецця ўлезе. Калі работнікі муслічы кожны дзень прабіваюць чарговае дно, то чаго хацець тады ад простай сметніцы? Чарговае дно прабілі ў абласным цэнтры, у Магілёве. Там чыноўнікі ўрачыста адкрылі пешаходны пераход. А што? Лукашенко ў сталіцы новыя станцыі метро адкрывае, а ў Магілёве чыноўнікі таксама не лысыя. Новы падземны пераход адкрыўся на перакрыжаванні Пушкінскага праспекта і вуліцы Астроўская. Ён быў пабудаваны за кароткі тэрмін, каб павысіць бяспеку пешаходаў і эфектыўнасць дарожнага руху. Пераход шырынёй 12 метраў і даўжынёй 46 метраў стаў часткай маштабнай рэканструкцыі праспекта. Аб'ект абсталяваны сучасным асвятленнем, сістэмай відэаманіторынгу, антыслізготным пакрыццём і інфармацыйным табло. Выкананы ён цалкам у стылі творчасці Пушкіна, бо ў гонар яго названы праспект. Вядома ж, расейскага Пушкіна. Разам з гэтым абнавілі Пушкінскі сквер, а на наступны год запланавана далейшая мадэрнізацыя гарадской транспартнай інфраструктуры. На ўрачыстым адкрыцці падземнага перахода сабраліся ўсе, хто толькі мог. Абласныя чыноўнікі ў парадных касцюмах, Дзед Мароз са снягуркай, папы з традыцыйнымі бласлаўленнямі, без якіх у нас і асфальт не кладуць, ні збожжа не сеюць. Прысутнічаў нават сам Александр Сергеевич Пушкін, якого дасталі, відаць, з капсулы часу, і дэпутат палаты Ігор Марзалюк, які, напэўна, вырашыў асабіста праверыць, ці адпавядае пераход усім літаратурным стандартам творчасці Пушкіна. Марзалюк аж свяціўся ад радасці, здавалася, што і асвятленне ў яго прысутнасці можна было не ўключаць. Тым часам у Ашмянах прайшла унікальная падзея. Мясцовы бацюшка выступіў перад міліцыянтамі з лекцыяй пра сямейныя каштоўнасці і духоўныя скрэпы. Відаць, сітуацыя ў радах ахоўнікаў парадку настолькі сур'ёзная, што без святарскага слова ўжо не абысціся. Магчыма, распусты ды іншыя грахі дабраліся нават да строгіх парадкаў міліцэйскіх кабінетаў. Асаблівую ўвагу прыцягвае прысутнасць адзінай маладой супрацоўніцы ў кароткай спадніцы, якая апынулася паміж сур'ёзнымі, як тыя скалы, калегамі-мужчынамі. Бадай, яе становішча ў гэтай духоўна ўзбагачанай аўдыторыі выклікае больш пытанняў, чым самы закручаны крымінальны сюжэт. І галоўнае пытанне, ці ўзмацніліся тыя сямейныя каштоўнасці і ці сталі скрэпы мацнейшымі пасля такой гутаркі. Альбо ўсё это так і застанецца адным з тых афіцыйных мерапрыемстваў, пра якія ўсе хутка забудуцца. Што ж, час пакажа. Ну і напрыканцы падборка навагодніх зваротаў ад раённых чыноўнікаў з розных рэгіёнаў Беларусі. Падобна, што напісаны па аднаму шаблону. Так віншавалі грамадзян кіраўнікі на Гомельшчыне. Уходящий 2024 год не был для нас простым. Но я знаю одно, что это был хороший год. Одним из самых ярких событий уходящего года для нашего района стали областные дожди. Гомель стал первым областным центром, где возведен памятный знак жертвам геноцида белорусского народа. Мы отпраздновали 80-летие освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков и начали подготовку к юбилею Великой Победы. Мы вместе отметили 80 лет со дня освобождения Республики Беларусь и 81-ю годовщину освобождения города от немецко-фашистских захватчиков. А віншаванні вічебскіх кіраўнікоў больш нагадвалі пакаяльнае відэа, што здымаюць карнікі Лукашэнкі. Этот волшебный момент, когда мы прощаемся с уходящим годом. 2024 год практически уже стал достоянием истории. Это был непростой год. Для палачан, как и всех жителей Беларуси, он прошел под знаком качества и оставил неизгладимый след в судьбе. Коллектив детского сада номер 32 занесен на областную доску почета.
Уходящий год – это не просто очередной временной отрезок, это период нашей напряженной работы на благо родного региона. Продуманных, взвешенных решений, успехов. Мы сумели обеспечить бесперебойную работу всех отраслей экономики, устойчивое функционирование учреждений социально-культурной сферы, в полной мере предоставить социальные гарантии нуждающимся категориям населения. Мне асабіста найбольш спадабалася віншаванне жыхароў Пастаўшчыны ад Сергея Чэпіка. А вы глядзіце такія віншаванні? У сваю чаргу мы таксама віншуем вас з надышоўшым Новым годам. Хай у вас будзе ўсё добра. Дзякуй вам за лайки і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйте, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украине!